Варшава абвясціла пра выхад з Атаўскай канвенцыі і гатовая замінировать мяжу з Беларусю. Адначасова з'яўляюцца доказы ўдзелу Беларусі ў расійскіх ударах па ўкраіне і схемы заробку атачэння Лукашэнкі на таварах з акупаваных тэрыторый. 4 гады вайны і Беларусь усё глыбей у ёй. Што гэта азначае для нас і суседзяў? Абмяркуем у праграме «Тут і там». Нашыя госці сёння палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Прывітанне, Віталь. Вітанне. І паліталагіня, вядоўца Схава ТВ Марія Золкіна. Прывітанне, Марія. Вітаю. Ну, а для вас працуе Алесь Залеўскі. Вітаю шчыра спадарства. І пакуль ідзе застаўка, прашу паставіць упадабайку для гэтага відэа. Дзякуй. Калегі, прапаную пачаць ад самага гарачага. Толькі што было апублікаванае вялікае праграмнае інтэрв'ю для нашых калегаў з «Зеркала» з боку Владзіміра Зеленскага. Это першае адзінае, бадай, што такое інтэрв'ю, датычнае толькі Беларусі, удзелу Беларусі ў вайне і агулам будучыні дачыненняў паміж нашымі краінамі. Шмат там было цікавостак, я бы спыніўся на двух. Першая з іх гэта датычна вось гэтых рэтранслятораў, которые былі на мабільных вежах, так, нібыта былі на мабільных вежах на поўдні Беларусі і дапамагалі расійскім ударным дронам кіравацца так на паўночную Украіну і захад Украіны. Можа, перад тым, як што сказаў Зеленскі, спадарыня Марія, ці нагу пра гэта было гучна ва Ўкраіне, што вось такім чынам Беларусь дапамагае, ці нагу гэта неяк абмяркоўваецца ў грамадстве, якое стаўленне да гэтага? Ну, насправді, різна допомога Білорусі власне, російським збройним силам проводити якісь агресивні дії проти України, я думаю, не здивує зараз українську громадськість, але все рівно цікаво, наскільки глибоко інтегрована позиція, власне, Росії в реальні дії тих чи інших там агентів, акторів на території Білорусі. Тому, я думаю, для українців навіть ця деталь, вона не стільки буде таким основним висновком з цього інтерв'ю. Саме по собі інтерв'ю буде гучною новиною, тому що це свідчення певного розвороту, такого стратегічного відносно білоруського питання. Воно точно не випадково зараз вийшло. Це низка подій. І частина інформації, яка була викрита в цьому інтерв'ю, вона теж слугує цій меті. Показати, що Україна бачить роль Білорусі в цій війні і білоруської влади. В той же час українська влада врешті зробила певні акценти, що вона розрізняє позицію з одного боку білоруського режиму, а з іншого боку вірить в те, що майбутнє у білоруського народу буде європейським, без Лукашенка. Мы так само. Давайте послухаем, что сказал Владимир Зеленский про ось гэты ретрансляторы. Я не буду казати, в який спосіб, але наші хлопці працювали над тим, щоб 3-4 ретранслятора вже не працювали на території Білорусі. У нас просто немає іншого виходу, інакше це буде продовжуватись і буде продовжуватися атакуватися наша територія. І з цього напрямку тепер літає набагато менше. Набагато менш так гэтых дронаў. Віталь, як ты думаеш, ну гэта атрымліваецца нейкая адмысловая акцыя, спецаперацыя, напрыклад, была з боку Украіны, ці нават можа дыверсія, ці яшчэ нейкае дзеянне так на тэрыторыі Беларусі, так, і беларускі бок гэту інфармацыю схаваў, так, бо мы пра гэта нічога не ведалі, і Кіев таксама нічога пра гэта не паведамляў, вось толькі цяпер у гэтым інтэрв'ю. Што гэта можа ўсё значыць, думаеш, і што сапраўды адбылося вось на тэрыторыі Беларусі? Ну, нам застаецца толькі працаваць то, што сказаў Зеленскі, больш яснай інфармацыі не мае. Магчыма, дарэчы, думаю, сёння-заўтра афіцыйныя прапагандысты неяк на гэта адрэагуюць, ну, альбо скажуць, што нічого такого не было, альбо скажуць, што Зеленскі там всё прыдумаў. Ну, галоўнае, што правда, вы адзначылі то, што я кажу апошні тыдзень у многіх эфірах, што гэта мы сведчым радыкальны паварот стаўлення афіцыйнага Кіева да беларускай тэмы. І тут уже столькі назбіралася ранейшыя выступы Зеленскага і потым выступы ва Вільні на святкаванні паўстання Каліноўскага і потым введзення санкцыяў супраць Лукашэнкі персанальных, і в этом же интервью Зеленскі пацвердзіў, што гэтыя санкцыі будуць пашырацца не толькі на Лукашэнка, яго сям'ю, але і на нейкія фірмы, якія з ім супрацоўнічаюць. Карацей, Украіна радыкальна стратэгічна змяніла свой падыход, і, безумоўна, сустрэча Зеленскага з Ціхановскай у Вільні, абяцанне, што запрашэнне яе прыехаць в Киев, ну, відаць, в якасці дастаткова афіцыйнага візіту, а не проста турысткі. Всё гэта сведчыць пра тое, што Украіна мяняе паварот. Чаму гэта адбылося? Ну, тут як бы не
некалькі тлумачэнняў. Першае, сапраўды Украіна рэагуе на тое, што робіць Беларусь. Менавіта на паглыбленне супрацоўніцтва Беларусі, беларускай прамысловасці з расійскай ваенкай, менавіта гэтыя ж транслятары, менавіта гэтае ж размяшчэнне, нібыта размещение орешника. Во всяком разе активная падрыхтоўка ідзе, можа ён там уже ёсць, можа няма. Украіна все это бачыць і рэагуе. Чаму Украіна раней не рэагавала? Добрае пытанне, шмат гадоў задавалі яму. Ну, пэўны час, мне здаецца, украінскія там палітыкі, палітолагі тлумачылі, што Кіеву не патрэбна адкрыццё другого фронта. Што вось мы пачнем рэзка рэагаваць там, в тым ліку на Ціхановскую, на Лукашэнку, і Беларусь адкрые другі фронт. Мне здаецца, цяпер Кіев уже бачыць, што гэтага не будзе. Бачыць, што Лукашенко, ну, канчаткова не пойдзе, так сказать. Хоть Зеленский подкресливая протягнутость все большую Беларуси, але, видать, Киев уже не настолько боится этого варианта, и я скажу так, формулировка афористична, что на сегодня, мне сдается, официальный Киев меньше боится Минска, чем Минск боится Киева. Минск боится, что Киев на самой справе может там больше активно уже проводить этой операции, ці там просто почать бомбить те же самые нафтоперапрацоўчыя заводы в выпадку обострения. И это Киев может нанести Менску больш шкоды, чым Менск Кіеву. І Кіев гэта мог зрабіць, і пра гэта казаў Зеленскі. Болей таго, Лукашенко нават прапаноўваў гэта зрабіць. Давайте паслухаем ще один уривок. Лукашенко мені казав, що і коли я йому сказав, що вони є агресорами і союзниками, і вони втягуються в війну, тому що з вашої території летіли ракети і заходили війська. А він мені сказав, що він не контролював цю ситуацію. І він мені сказав по телефону: хочеш, ти можеш відповісти нам, вдарити по Мозелю. Він сказав, по заводу. Я розумів, і зі своєю командою ми проговорювали, всі хотіли відповісти. Але чесно, на мій погляд, що Путін цього і чекав. Ну так, на вашу думку, вось Марія, бо так уже Лукашенко засунули в эту шуфлядку путинскую, да, кремлевскую, але мы бачим тут, что, ну вось, запросил, скажем так, ответку, так дать, ну да, з моей территории полетели. Это ретрансляторы так само незразумела пакуль, чаму маўчаць, так, не працуюць, але мы бачим, что официальный Минск маўчыць прикуль про гэта. Можа, все-таки в Украине еще есть разумение того, что пакуль что все-таки з Лукашенком канчаткова лепш не рвать, так? Бо ці, принамсі, Лукашенко хоче это показать. Ці ви все-таки думаєте, що вже поставили на їм канчаткова криш? Я думаю, немає надії на те, що Білорусі Лукашенка за часів Лукашенка змінить свою позицію там кардинально і перестане надавати майданчик, наприклад, для якихось дій Росії на її території. Але в той же час давайте згадаємо про те, що абсолютна більшість українських спецоперацій, наприклад, на території Росії, вони залишаються закритими для публіки, і ми дізнаємося про них новини тільки тоді, коли це неможливо приховати. Наприклад, якщо Україна б'є по експортним можливостям Росії у портах, або коли була операція «Павутина». Така сама ситуація, не стверджую, але може мати місце і частково пояснює історію з цими ретрансляторами. Тобто щось відбувається, але якщо це не гучна історія, то тоді це залишається десь між, умовно кажучи, розумінням там різних спецслужб, що відбувається в Білорусі, і іншими спецслужбами, які це відслідковують. Але українська сторона, як мені здається, зараз намагається ще однієї мети досягти. Отакими заявами. По-перше, для мене важливо, що Зеленський зробив такий гачок, що Лукашенко визнав, що він не контролював ситуацію на території своєї країни. Мені здається, образу Лукашенка як такого сильного лідера, який господаря, який контролює все, що відбувається в його країні, це насправді такий камінчик в цей город. Другий момент, зверніть увагу, зараз Європа і Україна намагатимуться завадити нормалізації самого режиму Лукашенки, що може відбутися через нормалізацію відносин між Мінськом офіційним і Вашингтоном, тому що Білорусь хоче бути частиною мирних процесів Трампа, і це велика геополітична гра, де з одного боку треба посіяти сумнів у тому, що Білорусь може розраховувати на підтримку Росії, але я думаю, Лукашенко і так розуміє, що його використовують, але з іншого боку не дати нормалізувати самого Лукашенка для того, щоб відірвати його від Путіна. От мені здається, приблизно такий меседж у тих словах, які ми почули від президента. А можна я докладню? Може бути, ви можете стверджати, що зараз Київ грає супраць Вашингтона в этом сенсі, на білоруському накірунку?
Я б не сказала, що проти, але я думаю, готовність Мінська приєднатися до Ради миру Трампа є поганою новиною для України, тому що в такий спосіб ми не тиснемо, наприклад, на нинішній білоруський режим, а натомість фактично легітимізуємо повернення до відносин з ним. Я думаю, що Київ, складно сказати, що Київ прям грає проти Вашингтона, немає ресурсів, немає готовності у Європи забезпечити якісь радикальні дії проти Вашингтона на дипломатичному рівні. Україна маневрує, я це назву так. Намагається вижити в цій ситуації дипломатично. А для нас, для Беларусі, вось тое, што праігнаравалі, так, нават міністра Рыжанкова не запрасілі на падпісанне гэтай Рады міру, так, паседжанне. Першае, ну, Лукашэнку дарэмна было і так чакаць, улічваючы ўсе санкцыі і ізаляцыю. Для нас гэта добрая ці кепская навіна, што Беларусь у выніку, ну, вось у эту шуфлятку яшчэ больш запхалі, так, да Пуціна, і што, ну, фактычна Америка поставила такі дыягназ, што, ну, з табой, Александр Григорьевич, мы эту парту не зможем сыграць, каб тебе трошки адцягнуць. Ну, тут все-таки, мне здаецца, дыягназ ставила не Америка, дыягназ Лукашенко тут поставила Москва. Ну, гэты окрик, мы ведаем, нават так. 2 разы окрик прогучаў. Спачатку ад службы выведкі расійскай, а потым ад там чыноўніка, намесніка, да, міністра замежных справаў, што вось не варта, кажучы пра Лукашенко, які сам себе там называе бацька, беларусаў ніколі не называюць, он называюць там в России, часам на Украине. Так вот, наперад бацькі в пекло не лезь, да, сказали ему, не едь в Вашингтон, калі старэйшы брат не едзе, і ты не маеш права ехаць. Але для перспектываў нашай краіны у гэтыя турбулентныя часы, гэта добра ці кепска тое, што... Вот ты мне хочаш, каб я процівпоставляў, да, інтарэсы Беларусі і в дадзеным выпадку. Ну, тут, да, не так все просто, сапраўды. Конечно, в Беларусі трэба было б зараз падвышэнне яе суб'ектнасці. У гэтым сэнсе, ну, я, напрыклад, многія падтрымліваюць амерыканскі трэк не толькі таму, што выходзіць палітвязня, а таму, што это ёсць некае павелічэнне суб'ектнасці. Але тут заўсёды ёсць, ну, менавіта такая супрадзеянне суб'ектнасць Беларусі, суб'ектнасць Лукашэнкі, яна вступае, бо Лукашэнку трэба легітымнасць, а нам, беларусам, трэба, каб Беларусь не страціла незалежнасць. Дзве розныя задачы. Вось, але яны перасякаюцца, да. Ну, пакуль што, прынамсі, паўза, як мы бачым, у дачыненнях паміж Вашынгтонам і Мінскам, і вось якраз Рада міра гэта пацвердзіла, не выдача візы для Рыжанкова. Ну, і таму мы вяртаемся все-таки да нашых межаў, так, і да сітуацыі на зямлі. А на зямлі, як аказваецца, мы даведаліся сёння ад расследавальнікаў арганізацыі Белпол, стала вядома пра схему, як на вайне ў Расіі супраць Украіны нажываецца Беларусь. Вот пытанне, ці Беларусь, так, ці вось асобныя, прынамсі, людзі ў Беларусі. У расследаванні паказана датычнасць беларускіх кампаній па вывазу збожжа з акупаваных тэрыторый Украіны, пра то, як экс-міністр унутраных справаў Беларусі Владзімір Навумаў, хто памятае, пабудаваў бізнес на украінскім збожжы. Давайте паглядзім урывак. Помимо поставок боеприпасов, оптических систем, микрочипов, БПЛА и шасси, система Лукашенко старается найти себя на оккупированной украинской земле. Даже не то, что найти себя, найти деньги. Год назад мы вам рассказали про БелАЗ, который подчиняется Дмитрию Лукашенко и их деятельности на оккупированных территориях. Схемы, признаемся, чем-то похожи. Сейчас же мы рассказали про переработку зерна. Так, так тое ж падобнае пытанне да вас, Марыя. У нас это гучна, пра такія кшталту расследаванні, яны рэгулярна з'яўляюцца. Ці вось это бачыць таксама в Украіне, так, тое, што, ну, фактычна это беларускія журналісты, так, і мы спрабуем таксама все наверх паказваць. Ці гэта відаць ва Украіне, якое в Украіне да гэтага стаўленне, ці там просто не да гэтага, пакуль вось вайна? Это... Ні, Україна і на рівні експертів, і на рівні офіційної політики дуже відслідковує все, що відбувається на окупованих територіях, особливо зараз в умовах, коли їхнє повернення під контроль України не передбачається як якийсь швидкий процес, і тому все фіксується, все відслідковується. Тому я переконана, що результати цього дослідження будуть мати результат для обговорення в Україні, тому що це свідчення експлуатації українських ресурсів. Тема зерна дуже болюча для України. Ми декілька років витратили після 2022 року на те, щоб відновити експорт і наземними
коридорами і за допомогою болгарів і румунів, обмеженими морськими шляхами. Тому вивезення українського зерна так само, як і вивезення, наприклад, мінеральних ресурсів на територію Росії, потім перепродування цього далі, все це точно буде мати результат. Ну, той же Зеленський і казав, і погрожав так само у гэтым і папярэднім інтерв'ю про юридичне наступство Ну і для санкції, Лукашенка. зверніть увагу. Я думаю, що ми побачимо найближчим часом нові санкційні обмеження проти якихось юридичних осіб в Білорусі. Зараз це були персональні санкції проти Лукашенки, але очевидно, що якщо ми йдемо вже в нову історію наших відносин з офіційною Білоруссю, я думаю, ми побачимо санкції щодо окремих юридичних осіб, з винних, наприклад, у вивезенні українського зерна. Ну так, это уже, магчыма, уже нават будуць больш маштабу еўрапейскія санкцыі. Віталь, вось тэчка доказаў, ну, удзелу Лукашэнкі і яго атачэння ў вайне Расіі супраць Украіны, ну, яна весь час павялічваецца, так, павялічваецца. Я вяртаюся да пытання падобнага, так, якое сёння табе ўжо задаваў, але тут ужо ўдакладню. Ці застаецца ў Лукашэнкі, на тваю думку, прастора для гандлю гарантамі, так, напрыклад, па сваёй бяспецы, у абмен на выхад Беларусі з вайны, з палітычнага крызісу? Ці ты вот яшчэ бачыш гэтую магчымасць? Так, безумоўна, ёсць. Як бы гэта камусьці, можа, дзіўна не гучала, ці цынічна, ну, ёсць. Лукашенко все-таки, ну, ёсць аргументы, які ён будзе заяўляць, не вінаватая я, ён сам прыйшоў, што ўсё гэта мяне прымушалі, пачынаючы ад самога дня паўнамаштабнага нападу, заканчваючы ўсёй гэтай історыі. Ну, ён можа сказаць, вот глядзіце, калі в лютым 22-го з нашай тэрыторыі, а потым жа ўсё змянілася ў добры бок, пересталі лететь ракеты с территории Беларуси, перестали там напады с территории Беларуси ажыццяляцца. Все российские войски, якія былі с территории Беларуси, там, так ці иначе сышлі, зараз іх амаль няма, то бок ён можа сказаць, што вон колькі я всего зрабіў, я так і не нападаў, і беларускую армію не дасылаў. Тут можна згадаць гісторыю, як там в 1944-45 годам некаторыя рэжымы, якія былі за Гітлера, там той же румынскі, там яны адразу аб'яўлялі там нейтралітэт альбо ввогуле вступалі в вайну на баку союзнікаў. І все ім праходзіла, яны в выніку не былі там подвержаны нейкім там, ну, карным методам пасля вайны. Ну, в выпадку з вайны. Беларусі ты бачыш такі варыянт цяпер, кладучы руку на сэрца? Я его не выключаю, ну, видите себе, ну, умовно скажем, ну, як Россия нейкім чынам там, ну, калі мы уже там фантазируем, не фантазируем, но берем разные варианты, ослабевая, и так, Россия ослабевая. И там, она, ну, скажем, в войне терпіць паразу, то тады, ну, скажем, Лукашенко селяк будзе даказваць, што ён не прымаў удзел. Ясна, што это будзе барацьба, але, ну, той же самы там пераможцы, скажем, Захад і Украіна, ім можа будзе невыгадна, ну, скажем, уж зусім гнабіць Беларусь, а лепш будзе просто зрабіць Беларусь больш дэмакратычна, не наводзіць там санкцыі, кампенсацыі супраць Беларусі, а просто спихнуть все это на Лукашенко, который куда-нибудь сыдзе разом с Путиным, а Беларусь застанецца, ну, в этом сенсе чистой. Вот это для региональной политики было бы надзвычай важно. Спадарства, то раз мы уже так вот до войны такой фронтовой подыходим, Мария, ну, 4 гады войны мы размаўляем у гадавіну фактычна. Ну, гэта ж не нейкі юбілей, так, і вось я таксама думаю, што тут можна падсумаваць, правільна, за гэтыя 4 гады, апроч вось для мяне толькі это вот гераічнае стрымліванне фактычна украінскага войска ў разы большай, да, вось этой расійскай машыны ваеннай армады, і колькасна, і паводле тэхнікі і ўсяго, так, ну і вось адзінае, што вот перспектывы, так, што далей, у якім мы месцы цяпер знаходзімся. Зеленскі кажа, што мы гатовыя ваяваць яшчэ 2-3 гады. Кіраўнік Нацгвардыі Украіны кажа, што для нас прыярытэт спынення агню. А вось для вас, вот, як вы думаеце, это сведчыць пра такую стратэгічную стомленасць, вось зараз такія розныя падыходы трошку, да, у кіраўніцтва, ці перафарматаванне пэўнае адбываецца цяпер вайны з боку Украіны, што цяпер іншая уже перспектыва на гэтыя працэсы? Для мене немає суперечності, тому що завершення війни не обов'язково відбувається одразу з припиненням вогню. Тобто війна, яка, на мою думку, не завершиться ні через 2, ні через 3 роки, вона буде тривати ще багато років в тій чи іншій формі. Тобто інтенсивність бойових дій, тактика і стратегія, яка застосовується, зокрема, Росією, будуть
будуть мати різні форми. Колись це буде щось подібне до того, що ми переживали зараз взимку, коли намагалися виключити просто міста України і заморозити людей, зробити Україну простором, де неможливо вижити, навіть якщо ця територія не є окупованою. Колись це наступи і спроби прориву лінії фронту, наприклад, як росіяни наполегливо це далі роблять в Донецькій області чи в Запорізькій області України. Але припинення вогню саме по собі є частиною і може бути частиною просто такої передишки, паузи. Тому для мене тут немає суперечності. Для України є тактичний інтерес зараз домовитись про режим припинення вогню. Але дуже важливо, ніхто в Україні не готується до припинення війни, тому що немає якихось підстав вважати, що це відбудеться. А припинення вогню за допомогою, можливо, тиску Трампа в певний момент на Росію, хоч він досі не хоче цього робити, за допомогою тиску Європи, за допомогою підготовки Європи до власної оборони, до цього ми готуємося, так. Але жодного оптимізму, що ми укладемо велику угоду, насправді немає. Більше того, я вважаю, що зараз внутрішні процеси в Україні, в тому числі питання якогось політичного реформування, питання виборів, це якби ставиться в залежність від рівня безпеки, але не ставиться в залежність від повного і всеосяжного завершення війни. Але ці для громадства, ці для суспільства, так, українського, ось це питання цяперашнього політичного реформування, магчимих виборів, вони є важними? Чи це тільки важне питання з боку заходніх спікерів? Ні, це дуже другорядне питання, тому що немає проблем з легітимністю влади. Тобто можуть бути претензії чи втома, так, від політиків певних, чи він навіть хтось там втомлений політику президента Зеленського, але в українському суспільстві по опитуваннях на підконтрольній Україні території немає проблеми з легітимністю влади. І українці дуже нервово реагують, коли їм говорять про те, що як же потрібно вибори. А чому ми не включаємо вибори в Росії, наприклад, так, в мирну угоду? Так, это зрозуміло, это так. Часу мало, але ось хочеться показати вам ще один уривок від наших колегів, тепер уже російських незалежних журналістів, які підтверджує ваш тезис, на мою думку, про те, що війна надовго прийшла у наш регіон, а тому, що просто уже наш регіон отручений цією війною. Давайте поглядимо про те, що як журналісти розкрили переписку російського генерал-майора Романа Демирчеєва, у якої він хвалиться здеками з полонних українців, у тим ліку. Це просто жудость і жах. Давайте, хто не бачив, хоч уривок покажемо. Це фото відрізаних людських вух, підвішених на шнурку, генерал розсилав як армійським товаришам, так і дружині. Настроение поднялось. Я думала, это байки со времен Чечни. Оказывается, и правда. А потом что с ними делать? Соберу гирлянду и подарю. Как свиные уши к пиву. Ага. Да, тут якраз український матеріал, але першасна це схеми і системи російські журналісти розкрили. Ось коли уявити, що таких генералів, умовно кажучи, тисячі, так, травмованих, морально, етично здеградованих, сотні тисяч тепер знаходяться. Це так само своєособлива така бомба для нашого регіону, бо вона може цю бомбу накерувати і як в Україну далі, так і на Білорусь, так і на Балтійські країни. Віталь, на твою думку, ти погоджаєшся, що це ось надовго ця війна в наш регіон отруцила? Гэта цяжка, конечно, гаварыць, асабліва з намі украінскія эксперты, як украінцам жыць з разуменнем того, што это надоўга, я не зусім уяўляю, ведаць, што гэта не скончыцца нават з мірным пагадненнем, але, напэўна, сапраўды рэальнасць такая, надоўга, пакуль в Расіі такая ўлада, ці пакуль Расіі не нанесена параза. Ці, дарэчы, ёсць адзін варыянт, які неяк мы не абгаворваем, калі ўсё-такі будзе вельмі істотнае эканамічнае аслабленне в Расіі, яны могуць пайсці на хаця бы часовае прымірэнне. Вся гісторыя там паказвала, апошніх 30 гадоў, калі толькі там нафта падала радыкальна, у іх заканчиваліся грошы, яны сталі больш міралюбнымі, станавіліся нават там 14-15 год, это можна прасачыць, это заўсёды прасочвалася. Так што не будзем уж такімі, можа быць, аб'ектыўнымі пессімістамі. А вот то, што гэтыя людзі, там не генералы, а шэрагоўцы вернуцца з вайны в свае расійскія гарады, людзі, мягка скажем, са скрыўленай псіхікай, калі не сказаць горш, і не знойдуць сябе ў гэтым жыцці, ці яны будуць бачыць, што
у гэтым жыцці там па-ранейшаму пануе там несправядлівасць, алігархі, чыноўнікі, як яны будуць праяўляць это нездавальненне. У ЗША шмат казалі пра гэты в'етнамскі сіндром, хаця там намнога менш людзей было ў В'етнаме, чым зараз Расія на вайне. У Расіі казалі пра афганскі сіндром, хаця там толькі, ну таксама толькі салдаты былі, прызыўнікі па вялікім рахунку. А тут намнога больш людзей, і гэта больш будзе наймацней, чым в'етнамскі афганскі сіндром. Это то, што Расія чакае. У разы, напэўна, в разы па мацней, колькасці. сапраўды. А калі вот казаць пра гаранты бяспекі з боку захаду, ці яны цяжка перамовы ідуць у Зеленскага, мы бачым, але ці нагу мы варта глядзець у гэты бок, каб дзеля стабілізацыі, скажем так, нашага рэгіёна, на вашу думку? Ну, не дарма Україна вимагає, щоб частиною мирних домовленостей був окремий двосторонній документ між Україною і преференційно Сполученими Штатами про гарантії безпеки, і щоб це було проголосовано у Конгресі, щоб була певна рівновага з адміністрацією, хоч це і президентська якби вертикаль влади в Сполучених Штатах, але тим не менше. Але знову ж таки, Україна максимально бореться за ці так звані гарантії безпеки, але повірте, об'єктивно готується захищати себе сама за підтримки спільних оборонних виробництв, які зараз в Польщі, Німеччині, Данії, Великобританії будуть виробляти зброю для України, для балтійських, для північноєвропейських країн, за допомогою якоїсь зміни в підходу до мобілізації, щоб ми дали передишку нарешті людям, які стоять на лінії фронту, і замінили їх іншими, тому що це процес, який триватиме роками. Це саме тривожне. Це саме тривожне, Я так. тому навіть і не питався особно, бо боюся так, що навіть ви не зможете все розказати, що магчыма, думаеце пра гэта. Мы не паспелі, вось вы кажаце пра тое, што зброя ўжо рыхтуецца так з боку еўрапейскіх краінаў для падтрымкі Украіны, але таксама і для Польшчы, тыя ж самыя міны, якія мы сёння не паспелі абмеркаваць, якія таксама будуць разварочвацца, усталёўвацца на польска-беларускай мяжы. Што ж, паспрабуем ўжо наступным разам, Віталій, зачепіць гэтую тэму і развіць. Дзякуй вялікі за размову. З намі Марыя Золкіна з Хава ТВ, аналітык і вядоўца гэтага тэлебачання, і Віталь Цыганкоў, аналітык і журналісты, былі ў гасцях. Да сустрэчы ў наступных эфірах.